Чацвёра вушэй у пералеску. Жыў-быў адзін маленькі, кругленькі, стракаценькі чорна-белы клубочак. Калі ён нарадзіўся, усе казалі: «Які ж прыгожы ў нас трусік!» А як што ён цешыўся: «Ухці!» Яго пачалі называць ухцікам. Але маленькія пухнатыя клубочкі нараджаюцца не толькі ў трусоў. У той самы дзень на свет з'явіўся і маленькі зайчык. Ён увесь час рабіў «Ахці!» Яго пачалі клікаць ахцікам. Як вушастыя файна гулялі. Вушастыя пасяліліся на адным пералеску. Ухцік пад бэзавым кустом, а ахцік на ўскрайку лесу пад самай высокай сасной. Але ж з таго часу, як пасябравалі, яны дома і вушэй не паказваюць. «Вітаю вас, дружа! Які цудоўны ранак, ці не так?» «Ваша праўда, сябар, такога прыўкраснага дня даўно не было!» «Каб вы ведалі, я для вас штосьці вывучыў!» «О! Сядзіць зайка ў норцы, сам адзін, сам адзін!» «У мяне таксама ёсць сюрпрыз!» «Сядзіць трус у норцы, сам адзін, сам адзін!» «Заенька, бедненькі, што з табой?» «Але са мной нічога. У мяне ёсць песенька і сябар. Раз, два, тры, раз, два, тры. Мы сябры!» «Ухці! Ахці! Давайте гуляць у даганялкі. Так, і ў хованкі. Вы мяне не зловіце. Гэта мы яшчэ ўбачым!» Вось я вас і злавіў. Ухці! Вядома. Адтуль я ўбачу пералесак, як на далоні. Куды гэты ахцік мог схавацца? Ой! Ахцік, я вас бачу! Ух! Калі нікога няма, я больш не гуляю. Ухцік, ну што, вы хіба так гуляюць? Я вас злавіў! Ухці! Ой, вы ў парадку? Здаецца так. Цяпер я найлепшы дзікі конь, які ў вас быў. Здаецца, мы першы вушасты вузел у гісторыі трусоў і зайцоў.
Вушастыя не забываліся пра сваіх сяброў. І таму потым яны ўсе ў чацвярох гулялі ў вусеня. У аленя. У сараканожку. А калі яны гулялі ў самую вялікую кветку, ухцік уцяміў цудоўную рэч. Ведаеце, ахцік, як файна быць маленькім. А мне цяпер вельмі падабаецца быць вялікім. Прызнацца, я б хацеў згуляць яшчэ ў адну гульню. О, ты! Прашаптаў ухцік. А я ўжо даўно хацеў у яе гуляць, усклікнуў ахцік, і абодва ведалі, што гэта нешта большае, чым проста гульня і слоў каты. Яны былі такія шчаслівыя, што не заўважылі, як звечарэла. Ух ты, дружа, я ніколі не думаў, што свет можа быць такім цудоўным. І мне ён больш падабаецца, калі я не адзін. Ведай што? Заспявайма нашую. Разам нам жыць на свеце весялей, весялей. Мы вушастыя звяры, мы шчаслівыя сябры. Бо сябрам заўжды жыць лягчэй. Бо сябрам заўсёды жыць лягчэй. Пераклад Вероніка Бялькович. Чытала Руся Шукюрова.